У 2010 годзе былы кіраўнік FIFA Авеланж сказаў яе дзейнаму прэзідэнту Зепу Блатэру, што той стварыў пачвару. Цяперака без гэтай арганізацыі немагчыма ўявіць сусветны футбол, але некалі яны былі не больш чымся купкай аматараў, што любілі футбол. Тож давайте разбірацца, як яны прыйшлі да такога жыцця. Але на пачатку пастаўце падабайку гэтаму відэа, 20 падабаек, і я зраблю відэа пра еўрапейскі аналаг FIFA – UEFA. Першая афіцыйная гульня між прадстаўнікамі дзвюх краін адбылася паміж Англіяй і Шатландыяй у 1872 годзе у Глазга і скончылася безвыніковай нічыёй 0-0. Праз год была створана другая футбольная асацыяцыя пасля англійскай – шатландская. Узнікла патрэба ў кіруючым органе, хоць прафесійны статус футбалістаў быў толькі ў Великабрытаніі, бо ў Еўропе футбалісты мелі асноўную працу, а ў футбол гулялі як аматары і прагнулі толькі атрымліваць кампенсацыю за страчаны заробак падчас гульняў. Футбол крочыў па свеце надалей, і арганізацыя, што кіравала і ўзгадняла ўсе непаразуменні паміж федэрацыямі, мусіла з'явіцца натуральным чынам. Ініцыятыва ішла ад еўрапейцаў, а брытанцы не цямілі, навошта яна ім патрэбна, бо ўжо мелі ў сябе на выспах міжнародную футбольную асацыяцыю, што займалася правіламі гульні. Калі адзін з ідэолагаў стварэння органа, француз Робер Герен, прыехаў у Лондан, то адказ пачуў, што на выспах не бачаць пераваг такой федэрацыі, але па ўсіх пытаннях, дзе магчыма супраца, яны гатовыя да кансультацый. А няго ж, брытанцы хварэлі на пана, бо глядзелі на аматарскі еўрапейскі футбол зверху ўніз і меркавалі, што тыя займаюцца нейкай лухтой у іх уласнай гульні. Спробы еўрапейцаў змяніць меркаванне былі бліжэй да спроб разрэзаць ваду ножом. Спрэчкі былі і адносна выплаты заробкаў гульцам-аматарам, бо брытанцы настойвалі, што толькі профі мусяць атрымліваць заробкі. Таму 12 траўня 1904 года ў Парыжы і была створана Міжнародная федэрацыя футбольных асацыяцый – FIFA. Яна аб'яднала кіруючыя органы в футболе з Францыі, Бельгіі, Даніі, Нідерландаў, Іспаніі, Швецыі і Швейцарыі. Германія таксама далучылася ў той жа дзень. Арганізацыя ў сваім статуце, які, на жаль, ужо пісаў не Леў Сапега, зазначыла, што яны вызнаюць толькі асацыяцыі, што ўступілі в FIFA. Клуб і гульцы цяпер маглі гуляць не больш чым у двух розных асацыяцыях адначасова, каб пазбегнуць брэменскіх музыкантаў, што маглі вандраваць па ўсім свеце, гуляючы розныя матчы за каго заўгодна. Так абмяжоўвалі пераходы гульцоў. Усе краіны прызнаюць між сабой дыскваліфікацыі гульцоў. Матчы мусілі адбывацца цяпер толькі за правіламі англійскай футбольнай асацыяцыі. Толькі FIFA магла ладзіць міжнародныя матчы, і нарэшце кожная асацыяцыя мусіла плаціць штогадовы ўнёсак у 50 французскіх франкаў, што на цяперашнія грошы склала прыблізна крыху болей $1000. Першым прэзідэнтам стаў вышэй згаданы французскі журналіст Робер Герен, што меў 28 гадоў. Адразу ж спрабавалі зладзіць міжнародны турнір, аднак без брытанскіх 4 зборных тое не атрымалася. Толькі праз год, дзякуючы асабістым намаганням бельгійскага горнага інжынера, фінансіста, пісьменніка і проста прыгажуна Эдуарда де Лавеле, атрымалася пераканаць пачынальнікаў футбола уступіць у FIFA. Кожная з 4 брытанскіх асацыяцый, а менавіта Англія, Шатландыя, Ірландыя і Уэльс, сталі асобнымі сябрамі FIFA. Спробы зладзіць міжнародны турнір працягваліся. Аднак менавіта англійскай федэрацыі, а не FIFA, даверылі арганізаваць футбольныя турніры на алімпіядах у 8 і 12 годах. Як не дзіўна, абодва турніры выйграла Великабрытанія. FIFA заставалася купкай аматараў у Парыжы і нават сутыкнулася з канкурэнтамі, што заснавалі міжнародную федэрацыю аматарскага футболу. Аматары былі пераможаны звычайнай забаронай на гульні з імі іншых клубаў. FIFA збірала новых сяброў з паўднёвай Афрыкі, Аргенціны, Чылі. Далучыліся і Штаты з Канадай. Арганізацыя стала сапраўды міжнароднай, а не еўрапейскай,
як было на пачатку. Першая сусветная ледзьве не знішчыла арганізацыю, бо міжнародны футбол спыніўся, а FIFA ледзьве ліпела ў нейтральных Нідерландах. Другі прэзідэнт Дэніэл Вулфул памёр у 18 годзе, і арганізацыя ледзьве зноўку не развалілася. На асамблеі ў Брусэлі у 19-м брытанскія федэрацыі пакінулі FIFA у знак пратэсту супраць запрашэння на сустрэчу федэрацый з цэнтральных дзяржаў, з якімі яшчэ нядаўна ваявалі. Карл Хіршман адмовіўся выключыць Германію, Аўстрыю і Венгрыю з FIFA, і тая паменшыла на 4 брытанскіх сяброў. Новым прэзідэнтам стаў французскі юрыст Жюль Рэмэ. У заснаваным раней ім клубе «Чырвоная зорка» ён не дыскрымінаваў сваіх гульцоў па расавай прыкмеце, быў набожным каталіком, служыў у войску, дзе атрымаў французскі ваенны крыж, а ў FIFA быў ад яе заснавання. Пасля ўступлення на пасаду ён зноў выступіў з прапановай арганізаваць глобальны турнір, але цяпер выступілі супраць аматарскія асацыяцыі і П'ер дэ Кубертэн, заснавальнік міжнароднага алімпійскага камітэта. А няго ж ён не хацеў канкурэнцыі для алімпіяд. На алімпійскія гульні 20-го году ў Антверпене міжнародны алімпійскі камітэт не запрасіў Германію, Аўстрыю, Венгрыю, Балгарыю і Турцыю, пакінуўшы іх у ізаляцыі. Першым ж поспехам FIFA стала арганізацыя футбольных турніраў на алімпіядах у 24-м і 28-м. Уласна, у 24-м гульні і адбыліся ў Францыі. Таму не дзіўна, што футбол на іх аддалі Рэмэ і яго FIFA. Спрэчкі адносна выплат аматарам-футбалістам цягнуліся надалей. Еўрапейцы прагнулі дазволіць выплаты аматарам кампенсацый за страчаны на футболе час. Брытанцы адмаўляліся ад таго, бо лічылі, што гэта даць магчымасць наймаць найлепшых гульцоў і парушыць прынцыпы аматарства. Як вынік, пачынальнікі футболу байкатавалі алімпіяды ў Парыжы і Амстэрдаме. Жюль Рэмэ абвесціў футбольны турнір 24-го года чэмпіянатам свету сярод аматараў, бо краін сапраўды было шмат, аж 22 зборныя з Афрыкі, Амерыкі, Азіі і Еўропы. Футбол прынёс траціну прыбытку з французскай алімпіяды, а FIFA займела вагу ў свеце. Перад наступнымі гульнямі спрэчкі адносна выплат аматарам дасягнулі піку, бо ўдзельнікі алімпіяды мусілі заставацца аматарамі, а нацыянальная асацыяцыя хацелі дазволіць ім выплаты кампенсацый. Футбол ставаў прафесіянальным у сутнасці, хоць і быў аматарскім на паперы. Прагнучы, каб на футбольных спаборніцтвах былі дазволены выплаты, за дзень да алімпіяды ў Амстэрдаме было абвешчана правядзенне першага чэмпіянату свету ва Уругваі ў 30-м годзе, аб якім ужо ёсць відэа на канале. Наступныя два мундыялі правялі ў Італіі і Францыі. У абодвух перамагала Італія. На час другой сусветнай FIFA зноўку ледзьве ліпела, цяпер у Швейцарыі. Чэмпіёнскі кубак свету віцэ-прэзідэнт FIFA Атарына Барасі таемна забраў з банкаўскага сховішча ў Рыме і захоўваў яго пад ложкам у скрыні для абутку. Такім чынам, кубак і перажыў другую сусветную, у адрозненне ад крыжа Ефрасіні Полацкай. Чэмпіянат свету быў адноўлены, аднак, як і раней, праводзіўся на дзяржаўныя сродкі гаспадароў турніру. FIFA амаль нічога не зарабляла. Пасля вайны яна пачала паволі уцягвацца і ў наўкола футбольныя скандалы. Першым з якіх стаў скандал з Паўднёва-Афрыканскай рэспублікай і рэжымам яе расавай сегрэгацыі, што панаваў там. Брытанскі кіраўнік FIFA Стэнлі Раус прасоўваў іх вяртанні ў адборы да Кубка свету, нягледзячы на іх выключэнне з Кубка Афрыкі. У 74-м Рауса змяніў бразілец Жуан Авеланш і пачалося стварэнне пачвары. FIFA стала больш камерцыйнай установай. Тэлевізія захоплівала сусвет, і гэта дало штуршок для FIFA. Дагэтуль умоўны Adidas толькі забяспечваў зборныя абуткам і цішоткамі. Цяпер жа яны пачалі купляць магчымасць размяшчаць сваю рэкламу на матчах, каб тая трапляла ў трансляцыю. Грошы ішлі FIFA. Кожны кантракт з спонсарамі прыносіў сродкі. Adidas і Coca-Cola былі найпершымі буйнымі партнёрамі. Услед ім крочылі Макдональдс, Hyundai і гэтак далей. Усе прагнулі стаць афіцыйнымі партнёрамі FIFA. Іншым напрамкам прыбытку стаў продаж тэлеправоў на мундыяль. Тэлеканалы плацілі грошы, а скарбонка Авеланжа ставала багацейшай. Зазвычай гэта прыносіла палову грошай. І нарэшце квіткі на футбольныя гульні таксама давалі прыбытак. Да арганізацыі былі далучаны маленькія краіны на кшталт Гуама,
Лесота, Монсеррата і гэтак далей. FIFA стала імперыяй. На чэмпіянаце свету 82-го колькасць удзельнікаў павялічылі на 8 каманд ад 16 ранейшых, а ў 90-м іх стала ўжо 32. Дзякуючы маленькім новым краінам кіраўніцтва FIFA здабывала папулярнасць і, што самае галоўнае, галасы для прыняцця патрэбных рашэнняў. Калі пасля другой сусветнай ахвотных прыняць мундыяль не было, то цяпер за права быць гаспадаром адбываліся сапраўдныя бойкі, ад якіх FIFA толькі выйгравала. Арганізацыя мінімізавала свае выдаткі, бо ўсю дарагую інфраструктуру, стадыёны, дарогі, гатэлі і дагэтуль будуюць краіны-гаспадыні за кошт сваіх бюджэтаў, у той жа час, як FIFA забірае асноўную частку камерцыйнага прыбытку ад турніру. Зрэшты, адначасна з грашыма прыйшла і карупцыя. Бо ўжо ў 89-м кампанія ECL атрымала эксклюзіўныя правы на тэлетрансляцыі і спонсарства мундыяляў, а ўзамен больш за 20 гадоў плаціла камісійныя, так бы мовіць, службовым асобам FIFA штогод. Агульная сума склала больш за 150 мільёнаў даляраў. Выплаты былі сістэмнымі і штогадовымі. Заснаваў кампанію некалі сам Аді Даслер. У 2001-м кампанія збанкрутавала і справа вылезла вонкі. Праз памылку адзін з плацяжоў прыйшоў нават на рахунак FIFA замест асабістага авеланжа. Грошы, акрамя прэзідэнта, атрымліваў яго зяць Рікарда Тэйшэйра, што быў сябрам выканкама FIFA, і іншыя яго сябры. На выбарах кіраўніка FIFA была створана сістэма подкупу, бо голас кожнай федэрацыі быў аднолькава роўным з іншымі краінамі. Тое прыводзіла да масавага подкупу краін Афрыкі, Азіі, Карыбаў, каб атрымаць жаданыя галасы. Таксама невялікія краіны атрымлівалі грошы на пабудову футбольнай інфраструктуры у абмен на падтрымку патрэбных рашэнняў. Але бадай найбольш вядомымі прыкладамі карупцыі стала абранне краін-гаспадароў чэмпіянатаў свету. Першым вядомым цяпер скандалам з подкупам стала абранне гаспадыні мундыялю 98-го, калі выявілася, што Марокка давала хабар чыноўнікам FIFA, каб тыя аддалі галасы на яе карысць. Зрэшты, мундыяль тым не менш атрымала Францыя. На той момант панаваў прынцып чаргавання кантынентаў паміж Еўропай і Амерыкай. Чуткі пра карупцыю цягнуліся надалей. На пачатку гэтага стагоддзя пры выбары гаспадыні турніра 6-го году справа дайшла аж да 3-го раунду. Агулам тады галасавалі зазвычай 24 сябра выканкама. Для перамогі было патрэбна набраць абсалютную большасць. Пры раўнавазе вырашальным быў голас прэзідэнта FIFA. Гаспадыняй турніру ў 6-м годзе стала Германія. Аднак пасля выявілася, што і ФРГ паўплывала на рашэнне азіяцкіх сябраў выканкама. Праз шматмільённыя інвестыцыі ў Hyundai, было знята эмбарга Саудаўскай Аравіі, абвешчаны інвестыцыі ў Таіланд, Паўднёвую Карэю. Таксама у апошні момант дэлегат з Акіяніі спаслаўся на ціск звонку і ўстрымаўся ад галасавання. І з лікам 11-10 перамагла ФРГ. Калі б гэты дэлегат прагаласаваў, была б раўнавага і вырашаў лёс мундыялю прэзідэнт FIFA Зеп Блатер, які тады прагнуў аддаць турнір Паўднёвай Афрыцы. А няго ж, ЮАР разам з іншымі афрыканскімі краінамі моцна засумавала. І каб іх заспакоіць, было вырашана прымаць заяўкі на 10-й год толькі ад Афрыкі і... The 2010 FIFA World Cup will be organized in South Africa. Перамагла заяўка ЮАР. Афрыка ўпершыню ў гісторыі прыняла чэмпіянат свету. А няго ж і тут з'явіліся звесткі пра хабары памерам у 10 мільёнаў даляраў за голас на іх карысць. Блатер адзначыўся ганебнымі каментарамі ў бок жаночага футболу, прапанаваўшы ім гуляць у больш жаноцкім адзенні, каб падвысіць цікавасць да іх футболу. Наступны турнір зноўку замацавалі выключна за Паўднёвай Амерыкай. Не маючы канкурэнтаў, перамагла Бразілія. Пасля гэты прынцып скасавалі, бо колькасць прэтэндэнтаў з аднаго кантыненту магла быць малой. Аднак заставаўся дзейным прынцып, пры якім кантынент, што прымаў мінулы турнір, не мог атрымаць наступныя два мундыялі. Але FIFA прыдумляла новыя ўласныя правілы і працэс абрання турніраў 18-го і 22-го году яно вырашыла аб'яднаць у адну канферэнцыю, чаго не было ніколі раней. Адразу стала зразумела, што гэта прывядзе да маніпуляцый і ўзаемных дамоў, дзе краіны
будуть укладаць угоды па абаюдным абмене галасамі на сваю карысць. Вы галасуеце за нас на 18 год, а мы за вас у 22-м, напрыклад. FIFA абгрунтоўвала ўсё доўгатэрміновай фінансавай стабільнасцю і планаваннем, аднак былі асабістыя інтарэсы, бо наперадзе былі чарговыя выбары кіраўніка, і Сэп Блаттэр адчайна хацеў быць абраным зноўку. А дзякуючы правілам ратацыі кантынентаў, так як Бразілія і Расія атрымалі мундыялі ў 14 і 18, адпаведна, у 22-м прэтэндэнтам магла быць выключна Азія або Злучаныя Штаты. The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar. Зрэшты, пазней карупцыйны чыннік ускрыўся і тут. Хабары мелі памеры ў сотні мільёнаў даляраў. Пазней былі прад'яўлены абвінавачванні больш чым 40 асобам, у тым ліку і выбаршчыкам краін-гаспадароў. Большасць прызнала сваю віну. Некаторыя атрымалі нават 10 гадоў турмы. Узровень скандалаў і карупцыйных чутак узрастаў, аднак Блаттэр працягваў кіраваць FIFA. Яшчэ адным яго бзікам стало супрацьстаянне ўвядзенню тэхналогій узяцця варот. Толькі пасля скандалаў на мундыяле ў Афрыцы, калі не быў залічаны чысты гол Фрэнка Лэмпарда ў вароты Германіі, пачаліся змены ў бок увядзення тэхналогій, бо што дзеду міла, то ўнуку гніла. У 15-м годзе Блаттэр зноўку перабраўся, але ўжо праз 4 дні абвесціў, што пакіне пасаду пасля пазачарговага кангрэсу FIFA у 16-м. Аднак яго рашэнне афіцыйна было звязана не з шматлікімі скандаламі вакол абрання краін-гаспадароў мундыяляў, а ўсяго-то праз выплату 2 мільёнаў еўра свайму былому дарадцу Мішэлю Плаціні, бо з вялікай хмары малы дождж. Справа выглядала так, што Плаціні аказаў пэўныя дарадчыя паслугі з 98 па 2002 год. Аднак не атрымаў за гэта грошай, але меў нібыта вусную гарантыю ад кіраўніка FIFA выплаціць грошы пазней. Сродкі у выглядзе 2 мільёнаў даляраў паступілі на рахункі француза толькі ў 2011 годзе. Зрэшты, абодвум героям суд забараніў займаць пасады ў футболе на пэўны час і прызнаў іх віннымі. Аднак ужо ў 22 годзе абодва былі апраўданы, але ў футбол яны ўжо наўрад ці вернуцца. Цяперка Блаттэр бурапеніць і пляжыць новага кіраўніка FIFA, а ім стаў швейцарац Джавані Інфанціна. Але, так бы мовіць, не грашыма адзінымі. У лістападзе 17 года амерыканская брамніца Хоуп Соло абвінаваціла Сэпа Блаттэра ў сексуальных дамаганнях на цырымоніі ўзнагароджання залаты мяч FIFA у 13 годзе, калі, па яе словах, ён ухапіў яе за задак. Прэс-сакратар швейцарца пракаментаваў гэтыя абвінавачванні як недарэчныя. Цяперашні кіраўнік FIFA правёў шэраг рэформ, і цяпер гаспадароў мундыялю абіраюць усе 211 краін сябраў арганізацый. Кіраўнік FIFA можа займаць свае пасады не болей 3 тэрмінаў па 4 гады, у адрозненне ад 2 сяброў Авеланжа і Блаттера, які кіравалі раней па 24 і 17 гадоў адпаведна. Таксама была трохі зменена структура FIFA, уведзены квоты для жанчын на кіраўнічых пасадах, ввялі публікацыю заробкаў вышэйшых чыноўнікаў і праверку на добрасумленнасць усіх кандыдатаў. Аднак агулам справу папярэднікаў ён таксама працягнуў. Колькасць удзельнікаў мундыялю павялічылася на палову з 32 да 48. Як след, у США ўлетку будуць неймаверныя гульні накшталт Марока, Гаіці, Іран, Егіпет ці Алжыр і Арданія. Ёсць нават чуткі пра ідэі аб мундыялі кожныя 2 гады. Таксама быў праведзены новы неймаверны фінт з гаспадаром чэмпіянату 34 году. Мундыяль 30 года афіцыйна ў гонар стагоддзя з першага турніру будзе праводзіцца адначасова ў Афрыцы, Еўропе і Паўднёвай Амерыцы. Адпаведна, наступны мундыяль маглі прымаць толькі Азія або Акіянія, якой ён ніколі асабліва не быў патрэбны. Як след, адзінай кандыдаткай стала Саудаўская Аравія, якая і стала гаспадыняй. А як вы мяркуеце, ці ачысцілася цяпер FIFA і якіх рэформ яна яшчэ патрабуе? Пішыце ў каментарах. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце каментар пад гэтым відэа. Ну а пакуль.